Добрый дзень, паважаныя сябры. Зараз мы з вами знаходзімся ў сектары рамёстваў і традыцыйнай культуры аграгарадка Геранёны, дзе я, старасціна Юзефа Эдвардаўна, працую загадчыкам і кіраўніком гуртка па ткацтву і саломапляценню «Спадчына». Сёння мы з вами правядзём майстар-клас лялька-абярэг, стрыгушка, якая абавязкова робіцца з саломы. Што нам для гэтага неабходна? У першую чаргу саломка. У мяне яна расшчэпленая. Будзем працаваць з расшчэпленай, хаця можна працаваць і з нерасшчэпленай. Я ўжо прыгатавала невялікія такія загатоўкі. Вось это прылада для расшчэплення саломкі. Ніткі працую абавязкова як лялькі-абярэг з чырвонымі ніткамі. І зараз прыступім. Адразу бярем пучок саломы і звязваем. Я ўжо крыху зрабіла загатоўкі. Бачыце, звязалі мы з чырвонай ніткай. Зараз нам трэба сфарміраваць галаву лялькі. Каб была прыгожая галава. Вось так быстренько мы яе сфарміроўваем і завязваем. Завязваць трэба вельмі туга. Яна атрымалася ў нас прыгожай. І таксама мы будзем так і рукі. Лішняе ўсё адразаем. Цяпер нам трэба рукі. Вось ужо ёсць невялічкая такая загатоўка. Завязана таксама з аднаго боку, пасярэдзіне. І зараз мы яшчэ завяжам з другого боку. Каб былі аднолькавай даўжыні яны у нас. Хочу добавить, что лялька-абярэг стрыгушка – гэта сімвал багатага ўраджаю для сям'і, якія працуюць на полі, ці ў агародзе, ці ў садзе. Робіцца гэтая лялька з першага снапа ўраджаю, таму, які называлі імянным, а таму і пасвенчаным. Вось, бачыце, ўжо мы зрабілі рукі. Зараз на две паловы разлучылі, добавілі сюды рукі і зноў звяжам. Ну, цяпер мы звяжам такой чырвонай стужкаю, каб была наша лялька прыгажэйшая. Завяжем яе прыгожа. Ось так. Ну, конечно, лишнее прикинем, якой тут даўжыні яна у нас получится, и лишнее отрежем. Можно крышку форму рукам придать. Где что непрыгожа обрезать. И вось такая прыгожая у нас лялька атрымалася. Можна ўпрыгожыць яшчэ, як вось вы тут бачыце, добавить валасы з нітак, ці той же саломкі упрыгожвання. Гэта ўжо як у вас атрымаецца, як вам падабаецца. На гэтым усё. Да пабачэння, да новых сустрэч.